пераходжу ўжо плавно так да другой частцы нашай праграмы, бо беларуская мова гэта не проста мова, а я ўжо казаў, што беларускіх моў многа ў Беларусі, і колькі я праехаў па Беларусі, я ніколі не чуў літаратурную беларускую мову. У кожным горадзе свая, у кожнай вёсцы нават свая беларуская мова. І ёсць такі культурны пласт, пра які мала хто ведае сёння. Гэта тайная беларуская мова, гэта закрытая беларуская мова, которая існавала ў нейкіх раёнах, а нават не ў раёнах яна існавала, а існавала гэтая мова у асяроддзі. Я просто хачу пачаць з гістарычнага такого пласта. Давайте ўсё ж не забываць, што Вялікае княства Літоўскае, я пра гэта ўжо казаў, было еўрапейскай страной, таму гарадская культура, вось мы так плаўна пераходзім ад таго, пра што мы казалі, гарадская культура была, ну, неяк больш развітая, чымсьці ў Масковіі. Гарады мелі магдэбургскае права. Калі горад мае магдэбургскае права, гэта перш за ўсё рамёслы. Калі ў горадзе развіваюцца рамёслы, ствараецца, ну, гэта сярэднявечча было па ўсёй Еўропе, ствараецца нейкая кааліцыя супрацоўнікаў, кааліцыя прафесіяналаў, якая пачынае гаварыць на сваёй мове. І вось гэтыя мовы, якія існавалі ў беларускіх гарадах, ну, прыкладна 16-17 стагоддзяў, гэтыя мовы плаўна перайшлі ў такі рэжым арго. І вось цікава, вось калі мы будзем параўнаем з рускай мовай, у рускай мове мы, здаецца, ведаем толькі адно арго, як такавое, гэта крымінальнае арго. Па ім зроблены слоўнікі, многа слоўнікаў, ёсць даследчыкі гэтага крымінальнага арго. Но ў рускай мове я магу вызначыць толькі адно арго, вось гэта крымінальнае. У беларускай мове такіх арго было многа. Самыя вядомыя, яны завуцца лімязені. Гэта закрытая карпаратыўная мова, на якой размаўляюць тыя, хто аб'яднаўся ці ў артель, ці яшчэ ў нешта такіх прафесійнае аб'яднанне, можна так сказаць. Самы вядомы з іх гэта катрушніцкі лімезень у Дрыбінскім. Зараз гэта Дрыбінскі раён, ёсць быў такі даследчык Юдакім Раманаў, які стварыў два слоўніка катрушніцкага лімезеня. Што такое катрушніцкі лімезень? Гэта слоўнік шапавалаў. Хто такія шапавалы? Гэта тыя, хто валяюць валенкі. Так. І вось гэтай прафесійнай артэлі, якая мела свае сакрэты, гэта у шапавалаў з'явіўся вось гэты катрушніцкі лімезень. Я, на жаль, не магу прывесці зараз, бо ў мяне нет слоўніка Юдакім Раманава пад рукой зараз, но тым не менш прашу верыць на слова. Катрушніцкі лімезень быў вельмі кароткі. Ён улічваў недзе 915-920 слоў, 915 у слоўнікі Юдакіма Раманава прыведзена, і каля 15 груп спалучэнняў моўных, якімі яны маглі, ну, разумеючы адзін аднаго, больш ніхто іх не разумеў, а яны маглі абыходзіцца. Чаму гэта ўсё было? Гэта было таму, што трэба не выдаваць сакрэты. Яны ішлі на кірмашы, яны хадзілі па Беларусі, прапанавалі свой тавар. І калі яны аб'ядноўваліся, гэта 5-6 чалавек ідуць прапанаваць свой тавар, едуць на кірмаш, як толькі справа краналася іх прафесійнай дзейнасці, яны пераходзілі вось на такі лімезень. Ну, гэта катрушніцкі лімезень, гэта такі, ну, можна сказаць, абразцовы. Было яшчэ некалькі лімезнёў, даволі забаўных. Михаил, вы меня слышите? Сейчас проявилась Татьяна. Татьяна, а вы все слышали о том, что Ярослав сейчас рассказывал? Да, я все это слышала, я это все тоже знаю. Ой, пробачьте, я перешла на русскую мову. Так, я человек билингвистичный. Ну, так вы сейчас уже все попробуем беседовать вместе.
Цудовно, я протягну. Быў такі так званы любіцкі лемент. І ёсць сапраўды слоўнікі гэтых арго. Ну, чамусьці вот дрыбінскія шапавалы, а любіцкі лемент гэта ўвогуле лемент такі арго жабракоў. Жабракі, тыя, хто хадзіў па кірмашам і пабіраліся, яны таксама мелі сваё арго. І гэта арго, ну, амаль што страчанае зараз. Таксама у Раманова ёсць невялікі слоўнічак гэтага арго, але мы яго страцілі. Але гэтых арго было значна больш у Беларусі. Усе яны былі страчаныя, ну, здаецца, пасля падзелу Рэчы Паспалітай і пасля таго, як пайшла татальная палітыка русізацыі на гэтых тэрыторыях. І можа знікла неабходнасць вось у таких таким хаджэнні па кірмашам асобнымі групамі, і гэтыя арго, на жаль, зніклі. Сам Раманаў пісаў, што як ён зваў самы бесстаронні, ён пісаў, возьміць самага бесстароннага сведку мову зямлі. Я праведу цытату. І вы пераканаецеся, што тут няма нічога польскага, ні літоўскага у назвах урочышаў і паселішчаў за выключэннем пазнейшых. І вось сам Раманаў казаў, што з беларускай мовай не ўсё так проста. Ёсць мова пана да пана, з панам па-панску, з палякам па-польску, з велікарусам па-руску і з усім ими приходится говорить. И вот на этом фоне існує белорусская мова. Яким чином яна увогуле выжила, я гэта не разумею, але гэта дзіва дзіўнае, што пры гэтых умовах, калі з панам па-польску, з велікарусам па-руску, я яшчэ раз хачу напамятаваць, што Вялікае княства літоўскае было, поўная назва яго была Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае, дзе, здаецца ж, рускае гэта як, Таціана, ад Полацку да Смаленску падаецца, так? Ад Полацку да Смаленску. Ад Полацку. Кавалак браншчыны. Нават кавалак браншчыны. Гэта руская, літоўская, гэта тое, што мы разумеем пад сучаснай Беларусю, пад цэнтрам Беларусі, і жамойцкая, тое, што мы разумеем пад сучаснай Літвой. Перанос паняццяў такі, ну, гэта для нас з табой, Таціана, не сакрэт, але, можа, для слухачоў і будзе такім сакрэтам, бо бо гісторыю у нас таксама не вельмі добра ведаюць. У мяне быў тут знаёмы гісторык такі сур'ёзны, расійскі гісторык. На жаль, ён ужо не жывы, але калі я яму распавядаў вось пра гісторыю Вялікага княства літоўскага, пра гарадскую культуру, пра гарадское права на тэрыторыі Беларусі, ён недаверліва ківаў галавой і гаварыў, што ўсё гэта хлусня, гэта вы нацыяналісты прыдумалі. Хоць сапраўды не нацыяналісты гэта прыдумалі. І калі пачытаць таго ж Буроўскага, які зараз вельмі добры папулярызатар гісторыі ў Расіі, ён разумее, як чалавек расійскі, а ён сам з Сібіры, ён з Новасібірска, но тым не менш, ён цудоўна разумее, што было як бы былі дзве дзяржавы: азіяцкая Масковія і Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае, якое было сапраўды еўрапейскай дзяржавай са ўсімі правамі гарадоў, з усімі, з мацнейшай сістэмай адукацыі, а гэта не трэба забываць, што на гэтай тэрыторыі былі і калегіі, і ўніверсітэты, і як, я не ведаю, хто прыдумаў, што езуіты гэта дрэнна, таму што езуіты былі самыя адукаваныя для свайго часу людзі, і езуіты, шмат езуіцкіх калегій неслі вось гэтую адукацыю, дзе маглі адукавацца не проста там дзеці шляхты, а шляхты было многа, і шляхта была часцей за ўсё бедная, а не толькі дзеці шляхты, но калі ты прымаеш вось гэтыя умовы гульні з езуітамі, ты мог атрымаць вельмі добрую адукацыю, даже калі ты там з простага народу, даже калі ты адкуль-небудзь з вёскі, з гэта ўсё было. Вось такая вот сістэма адукацыі, еўрапейская сістэма адукацыі, яна існавала на Беларусі. І гэтая сістэма была поўдасцю разбурана. Я магу нават назваць
дакладныя гады, калі сістэма беларускай адукацыі была разбураная, гэта з, ну, можа быць, з 1810 года і да першага паўстання в 30-31 гады, калі там паўстанне патапілі ў крыві, мы знаем пра паўстанне Каліноўскага, вельмі добра нас у школе вучылі і то не так вучылі, як гэта было сапраўды, як гэта было. А 30-31 гады, вось гэта вот паўстанне таксама затопленае ў крыві, з гэтага моманту ўся сістэма адукацыі на тэрыторыі Беларусі была разбурана. Пайшла поўная русізацыя, і яшчэ раз кажу, я не ведаю, якім чынам, як узнік той жа Дунін Марцынкевіч, бо гэта цуд нейкі, але, здаецца, мова і з'яўляецца такім цудам, які ўсё ж не знішчыць. Ні тады не знішчылі, ні пры Лукашэнкі не знішчылі, но тым не менш беларускія школы, я не думаю, Таціана, што сёння столькі беларускіх школ, сколькі было, ну, перыяд там ранней перабудовы. Не, ну, конечно, зараз их меней, але все равно яны ёсць, дзеці вучацца. І ўвогуле я лічу, што это залежыць больш ад бацькоў, таму што калі я вучылася, допустим, у рускай школе, альбо ты таксама вучыўся ў рускай школе, і беларуская мова ў нас там была два разы на тыдзень, але тым не менш мы вольна ёю валодаем, нават ты, пражыўшы столькі гадоў эміграцыі, на ёй нармальна размаўляеш. В прынцыпе, я бачу там дробные помылочки, але я не буду их нават выправлять, потому что это нормально, аутентично, это развитие мовы, это запозычанные слова, и я думаю, что все нормально. А что, в русской мове, альбо в английской нема запозычанных слов и разных вариаций? Але вот я хочу сказать про методы выживания мовы. Так. То, что пану Панова там... за расейцами по-расейску, это все у нас заховывалось все десятилетия советской влады и ранее, и это заховывается и зараз. Навод у нас дома, мы дома говорили больше по-белоруску, альбо трошки подмешивали русской, а с чужими мы говорили на русской мове. И вельми шмат зараз такого так само. Люди, вот в пригороде, где я проживаю, а зараз люди говорят и дома, и с сябрами, и с суседями. Ну, у основным на такой мове, коли можно ее назвать тросянкой, то это умовно, конечно. Это мова больше белорусская. Ну, может быть, не такая, как в книжках. Але вот с чужими все завсёды на русскую мову переходят. Больше. Это чомусь вот у крыви, у белорусов такой нет. Ну, может быть и так. Потому что с чужими. Гляди еще. Вот еще приклад, до речи, со школьной программы по литературе. Когда ты памятаешь, ну, может, ты учился на несколько годов ранее, чем я, что-то изменялось в подручниках, але я памятаю, в классе 9-м, или, может быть, 8-м, у нас была такая поэма у концы подручника по белорусской литературе. Я называлась, это была поэма Геннадия Буралкина. Я называлась Ленин думает про Беларусь. Так, а вот узгадай, Ленин, да, всюду Ленин, всюду великий кастрычник. А вот узгадай, який там был один раздел. Зусім не про Ленина, и он... Голос мира гучит, які упрачали Нью-Йорка, удоки, порты, так? Не гэты. Там был раздел Каліноўскі. Я ведала гэты раздзел на памяць, просто ад радка да радка. Там была апісаная казнь Каліноўскага ў Вільні. Узгадаў. Ён ішоў між штыхоў і шабляў і усміхаўся на поўны рот. Далей я распавядаць не буду, таму што это будзе вельмі доўга. Я займу всю вашу праграму, але я памятаю гэты раздзел дагэтуль. То бок там у 14-15 гадоў вот это было укладзена ў маю памяць. І ўсё-такі літаратура і мова, і ідэя вось сапраўдная, тое, што сапраўднае, існавала па прынцыпу, хто ўбачыць, імеючы ушы да ўслышыць. Вот ну, то так. Я па-рускі скажу, да? Хто хацеў гэта знайсці, той знаходзі. Вот тут я перлы сярод усяго астатняга. Не будзем называць это кепскім словам. Калі невялікай кнігай выйшлі першыя вершы Сержука Сокалава-Воюша, і там былі так званыя песні касінераў. Памятаеш зборнік такі?
Конечно, памятаю. Песня Казі. І там, де у яго радок, знішчым тых, хто маскалямі называюцца ў народзе, ніжэй была зноска такая, маскалямі касінеры называлі паноў, ці там я не памятаю зноску, але так, што маскалі гэта пан, і ўсё паўстанне Каліноўскага нам падавалася як восстанне сялян супраць паноў. Вось яны ўзняліся, да, і вырашылі панства біць, шляхту біць і іншае. Ну, ўсё ж не так. Таму патрэбны быў нейкі нацыянальны герой, які ўкладаўся у рамкі сацыялістычнай ідэі, сацыялістычнага рэалізму. Ну чамусьці збралі Стуся Каліноўскага. Уже не ведаю, чаму, можа таму, што сапраўды яго павесілі ў Вільні, і можа б таму, што было такое супрацьстаўленне Мураўёва вешальніка і Кастуся Каліноўскага, народнага героя, але заўсёды гаварылі, што Кастусь Каліноўскі гэта супраць панства, супраць багатых, узняў сялян, усё ж было сапраўды не так, калі вучыць гісторыю, вучыць сапраўдную гісторыю. Ну, але герой такі, герой такі з'явіўся ў нашай гісторыі. Ну, мне было, прабач, што перапыняю, мне было ўсё зразумела, таму што я ў дзяцінстве была болей матэматыкам, чым больш фізікам, чым лірыкам. Я проста ўмела супастаўляць усё. І я супастаўляла ўсё, што я чытала ў розных падручніках, mm-hmm. у розных кніжках, і мне было адразу ўсё зразумела. Ну, я не хачу хваліцца, там, што я была нейкім геніем, там, вундэркіндам, цём, але мне здаецца, што іншыя таксама, каб хацелі, маглі супаставіць і зразумець. Ну, потым, дзякуй Богу, выйшаў двухтомнік сапраўдных дакументаў па паўстанню Каліноўскага, такі вялікі, добрая праца была зроблена, добрая, вельмі добрая. І ўсё як бы высветлілася адразу, дзе былі і загады Мураўёва, і загады продка майго Беклемішава, губернатара Магілёўшчыны, і ўсе лісты Каліноўскага, ўсе звяртанні. Ну, там ўсё было раскладзена так, як яно павінна быць раскладзена. І яшчэ, калі... Дарэчы, прабач, што зноў перапыняю. Твой продак Беклемішаў маім сваякам Ждановічам, але не маім продкам прамым, а іхнім сваякам, вярнуў шляхецкую грамату, таму што яны там вельмі... Яны так, ну, мае продкі удзельнічалі ў паўстаннях, а сваякі там нешта, ну, дамовіліся з тваім продкам, яны вярнуў шляхецкую грамату, менавіта Магілёўская ветка Ждановіча. Ну, ведаеш, ты ведаеш, як цудоўна атрымалася. А от наша мінская, слуцкая, не, наша не скарылася. Так што... І тут мы знайшлі агульны нейкі такі от... Ну, вось як гісторыя адбіваецца на сучаснасці, так? Чаму я кажу так упэўнена, таму што адзін наш гісторык мне паказваў эту грамату шляхецкую, і калі я правільна разабрала подпісы, гэта сапраўды мела месца. Ну так. І яшчэ як бы паставіць кропку пад другім пунктам нашай праграмы, я хацеў бы зноў вярнуцца да мовы, і вось калі мы гаварылі пра выжываемасць мовы, і мы пачыналі з Кандрата Кандратавіча, я б хацеў сказаць, што ўсё ж мы мелі адзін слоўнік, вялікі слоўнік беларускай мовы пад рэдакцыяй Кандрата Кандратавіча Тараховіча. Больш дрэннай працы я сапраўды не бачу, таму што я не ведаю, можа, такая палітыка была неяк, ну, падкавёрная, падложная. Але тое, што зрабіў Кандрат Кандратавіч для беларускай мовы, гэта таксама, ну, можа, я б мог гэта аб'явіць здрадай, таму што татальная русізацыя ішла ў гэтым слоўніку, калі Кандрат Кандратавіч нават прапанаваў казаць поезд, а не цягнік, была такая ідэя. Ну, дзякуй Богу, хоць цягнік ён нам пакінуў, але вось такая татальная русізацыя ў слоўніках у всіх
ніякіх выданнях слоўнікаў под рэдакцыі Атраховіча, таму я не ведаю, хто ж ён такі ўсё ж. Ён беларускі літаратар, байкапісец, не знаю, не ведаю, драматург, калі можна лічыць п'есай, хто смяецца апошнім, я б гэтай п'есай не лічыў. Ну, а тое, што ён зрабіў для слоўнікаў, гэта была сапраўды, ну дрэнна гэта ўсё было дрэнна. Гэта была просто здрада. Ну, можа, так савецкая ўлада ціснула і амаль што даціснула. Ну, насамрэч, канешне, калі бываць у вёсцы, тым больш правесці там частку дзяцінства, вот усе канікулы, увесь цёплы час года, то нельга не заўважыць, што вельмі шмат беларускіх словаў сапраўды аўтэнтычных. І правільна ты кажаш, у кожнай мясцовасці яны могуць быць свае. Это вельмі цікавыя словы. Дапусцім, слова прысак, што азначае вуглі з печкі. Я не ведала некалькі дзён, за некалькі год да нашай размовы я даведалася, што такое слова ёсць. Альбо ёсць словы, якія вось у нас так ставяць націск, а дзесьці ў іншых мясцовасцях па-іншаму. І потым узнікае пытанне, як правільна па-літаратурнаму. Это ўсё можна вывучаць усё жыццё.